Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Сёння вашай увазе будуць прадстаўленыя апошнія вершы другога паслання апостала Паўла да фесаланікійцаў. Мы сёння пагаворым пра два важныя словы. Яны ў пэўным сэнсе апішуць Евангелие, якое распаўсюджваў апостал Павел. Яны стануць не толькі развітаннем, але малітвай і пажаданнем дабраславення пастара царкве. Мы ведаем, што такое добрыя словы. Яны па-асабліваму гучаць у святочныя дні. Напрыклад, на юбілей, дзень народзінаў, прызначэнне на пасаду, знакавую дату. Людзі дастаюць іх са сховішчаў памяці і шчодра раздаюць. Давайце ўзгадаем традыцыйныя пажаданні. Здароўя, шчасця, дабрабыту, поспеху, кар'ернага росту, грошай. Мяне заўсёды здзіўляла, што людзі не шкадуюць пажаданняў, але ніколі не называюць крыніцу дабраславення. Гэта як праца без бібліяграфіі, карціна без подпісу, кніга без аўтара. Быццам штосьці добрае можа прыйсці да нас з ніадкуль. Павел думае па-іншаму. Яго традыцыйныя словы дабраславення злучаныя з Богам. Ён пакідае ў пажадання Евангелія. Другое пасланне фесаланікійцам, 3 раздзел, 16 па 18 вершы. А сам Гасподзь міру, няхай дасць вам мір заўсёды ва ўсім. Гасподзь з усімі вамі. Прывітанне маёй рукою, Паўлаваю, што служыць знакам у кожным пасланні, пішу я так: мілата Господа нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Амін. Калі ў двух словах, Павел жадае вернікам міру і мілаты. І гэтыя якасці, пра якія мы сёння будзем казаць, не з ніадкуль, яны ад Господа. Бог – прыклад міру і мілаты. Павел называе Бога Богам міру. Ісая ў сваёй прароцкай кнізе ўзгадвае пра яго як пра князя міру. У прачытаных вершах ён Гасподзь міру. У гэтых вершах мір Хрыста цесна злучаны з мілатой. Бог – крыніца міру і мілаты. Калі мы з вамі гаворым пра мір і мілату, мы кажам пра тое, што пажадана, а не уласціва нам. Нам патрэбная знешняя крыніца, якая папоўніць нашы запатрабаванні ў гэтых якасцях. Павел нагадвае фесаланікійцам і нам з вамі, што такой крыніцай з'яўляецца толькі Бог. Больш таго, ён не толькі валодае мірам і мілатой, а яшчэ здольны даць іх нам, як тут напісана, заўсёды і ва ўсім. Адзін з перакладаў больш маштабны: ва ўсе часы і паўсюдна. Яго мір і мілата не абмежаваныя часам, месцам і акалічнасцямі. Там, дзе Бог, там мір і мілата. Ён мір наш, пісаў Павел у пасланні да эфесянаў і каласянаў. Мілата і праўда сталіся праз Ісуса Хрыста, знаходзім мы ў евангеліста Яна. Але чаму мір і чаму мілата? Гісторыкі кажуць, што за апошнія 4000 гадоў планета Зямля перажыла 1500 войнаў. За гэты час міру было ўсяго 300 гадоў. Але нават мір – паняцце адноснае. Напрыклад, існуе вядомы выраз, які апісвае мір у Рымскай імперыі – «Пакс Романа». Ён таксама трымаўся на такіх паняццях, як страх і сіла. У наш час лёгка вырастаюць сцены паміж людзьмі, фірмамі, урадамі і дзяржавамі. Марай застаецца штосьці надзейнае, і толькі Евангелие здольна пабудаваць сапраўдны мост у адносінах. Старазапаветнае слово «шалом»
поўная гармонія ў адносінах паміж Богам і чалавекам ва ўсіх лепшых сэнсах гэтага слова. Аднак, як пісаў прарок Ісая, бязбожным няма спакою. А што сказаць пра людзей, якія імкнуцца да праведнасці? Яны валодаюць мірам. Такі мір знакаміты нямецкі багаслоў Дытрых Бонхёфер бачыў у сапраўдным хрысціянстве. Ён пісаў: «Царства Хрыста – царства міру. Мы здабылі мір у ім. Хрысціяне адпрэчваюць усякую жорсткасць і разбурэнне. Яны ствараюць мір». Ён меў рацыю, бо імкненне да міру – адметны знак хрысціяніна. Пра гэта прапаведаваў Ісус Хрыстос у Нагорнай пропаведзі. «Дабрашчасныя міратворцы, бо яны сынамі Божымі назавуцца». У нас часам складаецца памылковае ўяўленне пра міратворцаў. Напрыклад, я не перашкаджаю жыць іншым, заўсёды ў баку. Ці даволі часта думаю пра мір, магчыма, імкнуся захаваць яго ў сваім сэрцы. Час ад часу кажу пра яго іншым людзям. Ісус Хрыстос шчаслівымі заве тых, хто стварае мір. З 1901 года Нобелеўская прэмія міру прысуджана 130 лаўрэатам. Грамадства заўважае людзей, якія прыкладваюць намаганні, каб не толькі распаўсюджваць ідэі міру, але і практыкаваць іх. Слова «міратворац» у арыгінальным тэксце значыць ствараць мір, працаваць пры гэтым да сёмага поту. Гэта не спроба пазбегнуць праблемаў, не лепшая ідэя маўчаць, каб не ўзнікала канфліктаў. Гэта не папушчальніцтва, нельга казаць «мая хата з краю». Гэта не кампраміс, мэта не можа адпраўдваць сродкі, нельга здабываць мір і не звяртаць увагу на метады. Аднак мір без Божай ісціны – мір, які пабудаваны на пяску. Справа ў тым, што біблейскія прынцыпы закранаюць усе сферы нашага жыцця. Яны дапамагаюць нам пазбегнуць канфліктаў у выхаванні дзяцей, пытаннях фінансаў і рамонту. Вядома, мы розныя. Маленькі мужчынскі мозг месціць 10-15 тысяч слоў, вялікі жаночы больш за 25 тысячаў. Нават на ўзроўні фізіялогіі могуць быць сутычкі, але што кажа Пісанне? Неабходна браць ініцыятыву ў свае рукі. Дык вось, калі ты прынясеш дар твой да ахвярніка і ўспомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь там дар твой перад ахвярнікам і ідзі спярша памірыся з братам тваім. Мір – нялёгкая задача. Каб прымірыць з сабой свет, Бог аддаў на смерць уласнага сына. Мір заўсёды ахвяра. Мілата. Мілата Господа нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Амін. Гэтыя словы апостал напісаў уласнай рукой. Чаму Павел жадае, каб мілата знаходзілася з фесаланікійцамі і з намі? Бог пакорным дае мілату, пісаў Якаў. Мілата – дар Божы, пісаў Павел. Мілата запанавала да жыцця вечнага Ісусам Хрыстом, Богам нашым, напісана да рымлянаў. Мілата ягоная ўва мне не была марная, але я болей за ўсіх іх папрацаваў. Не я зрэшты, а мілата Божая, якая са мною. Знаходзім мы гэтыя словы ў пасланні да Карынфянаў. Апостал Ян пісаў 7 цэрквам, якія былі ў Азіі. Мілата вам і мір ад таго, які ёсць, і быў, і прыйдзе, і ад 7 духаў, што перад тронам ягоным. Апостал Ян пісаў, і ад паўнаты яго усе мы прынялі і мілату да мілаты. Калі проста, мы з Богам падзялілі багацці. Ён адарыў нас незлічона. Вось што такое мілата Господа. Сябры, мы з вамі прыгадвалі дарункі Хрыста царкве. Гэта мір і мілата. Сёння гэтыя біблейскія словы са скарбніцы Господа прымушаюць нас задумацца пра Бога, пра Яго Слова, пра практычнае бачанне. Давайце разам задумаемся над пытаннямі. Ісус міра і мілаты ці знаходзіцца ў цэнтры майго існавання? Слова міра і мілаты ці фармуе і выхоўвае мяне? Ці знаходжуся я сярод сведак
міру і мілаты. Бог з усімі вамі, пісаў Павел на развітанне. А там, дзе прысутнасць Господа, там Евангелие, у тым ліку і ў двух словах – мір і мілата. Благодать и любовь от Отца бесконечной вселенной. Никогда, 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 никогда не получишь за злато и деньги. Никогда, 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 никогда не получишь за злато и деньги. Ты привык все оплачивать точно, даром только лишь нищим дают. Никогда, никогда не получишь прощения, если нищим к нему не придешь. Никогда, никогда не получишь прощения, если нищим к нему не придешь. Своей славы не даст Бог иному. Кровь Иисуса — единственный путь. Никогда человека, пришедшего к Богу, Иисус не желает забыть. Никогда человека, пришедшего к Богу, Иисус не желает забыть. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брэшцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.